Працоўнымі месцамі забяспечаны амаль 2000 чалавек, з іх 190 дапамагаюць аграрыям. На полях эксперыментальнай базы «Крынічная» у Мазырскім раёне працуюць каля 30 хлопчыкаў і дзяўчынак. Яны займаюцца праполкай бульбы. Праца нескладаная, а графік зручны – з 9 раніцы да гадзіны дня. На поле юных работнікаў дастаўляе аўтобус прадпрыемства. Гэта выдатны спосаб зарабіць грошы і правесці час у кампаніі аднагодкаў. Работаю я в первый раз в отряде, все отлично. На полях мы тут собираем, сорняки вырываем, которые трава другая, картошку не трогаем. Ходим по полям, у всех есть своя дорожка, все отлично тут, условия все супер. Работаем, да, я говорю, все в первый раз почти. Все выдали, робу, вода, все имеется, кепки, перчатки, все отлично. Новое ощущение попробовать, там везде походить, вот поработать, посмотреть, что да как это. Мы ожидаем от отряда новых знакомств, в первую очередь, нового опыта общения с людьми, со сверстниками. Ну и, конечно, есть желание заработать на свои какие-то хотелки, скажем так, небольшие. Просто было интересно попробовать себя в чем-то новом, мне кажется. Тоже опыт интересный. Вот мы уже отработали 3 дня. Нам, в принципе, все нравится. Работа прям несложная, погода хорошая. Вот. Бульбяное поле плошчай у 50 гектараў падлеткі пераадольваюць пад кіраўніцтвам настаўнікаў і супрацоўнікаў прадпрыемства. Гэта ўжо другі студэнцкі атрад у гэтым сезоне. Раней каля 40 юных памочнікаў дапамагалі на уборцы збожжавых культур.